Прывітанне, даражэнькія, з вами я, Зук Зміцер, і 12-я частка жыцця раззброенага чалавека Сергея Пісецкага. На некаторы час у мяне з'явілась магчымасць быць у памяшканні, дзе можна паспрабаваць чытаць, і я думаю, у мяне павінна атрымацца зрабіць пару частак. Калі засумавалі па гэтаму майму жанру, калі вам ён падабаецца, ставьте подобайки, подписывайтесь на канал и поехали. Неўзабаве па ад'ездзе Романа са мною адбылася прыемная неспадзяванка. У суботу, як звычайна, я пакінуў для Алены ў бібліятэцы падарунак, вялікую дыню і лісток са словамі «Прыгожай Алене дадатак да паэмы з кветак». Пасля я падаўся на даўжэйшы шпацыр. Калі я вярнуўся а палове на 11-ю, дыні на стале не было. На яе месцы стаў кубак кампоту, на лістку было дапісана: «Я ў захапленні, прыбраная бібліятэка, гэта мілей за паэму». Адразу ж я пайшоў да Колькі, які чакаў мяне ў рэстарацыі берчыкам. Па дарозе я разважаў, чаму Алена займае мае думкі. Я ж не быў сексуальна заклапочаны, бо ў мяне было досыць кабет. Але кожны ўспамін пра яе ўзрушваў мяне. Я быў упэўнены, што гэта не каханне, бо я нават і не здагадваўся, што гэта сапраўднае каханне. Зразумеў, аднак, што яна зацікавіла мяне сваім характарам. На наступным тыдні мы прадалі 4-ты чэк на $1000. Я разам з Сабадам паехаў дзеля гэтага ў Маладэчна. Якуб даў нам 2 адрасы, дзе можна было прадаць чэк. Мы старанна ўсё падрыхтавалі, чэк быў добра вымыты, аўтэнтычны дакумент, пераробленае на фальшывае прозвішча, спрытна складзены ліст з Амерыкі. Чэк я прадаў лёгка па цане толькі крыху ніжэйшай ад курсу біржы. Перакупнік, які ў мяне набыў чэк, прасіў толькі паказаць пасведчанне асобы, каб спраўдзіць ідэнтычнасць прозвішча. Ён адразу ж заплаціў мне і нават папрасіў у мяне звяртацца да яго наступным разам. Зразумела, я паабяцаў гэта зрабіць, хаця ведаў, што кожнае месца выкарыстоўваецца толькі адзін раз. За ўдзел у продажы гэтага чэку на мяне прыпала па адлічэнні выдаткаў амаль 500 000 марак. Дарма, што я вытраціў шмат грошай з раней прададзеных чэкаў. У мяне цяпер было больш за 1 000 000 марак. Усё ж Сабада меў рацыю. Калі, прапаноўваючы мне гэтую работу, сказаў, што можна зарабіць мільёны. Мільёнаў у мяне няма. Але праца наша толькі пачынаецца. Супольнікі мае плануюць большай акцыі ў некалькіх гарадах. На працягу пару месяцаў яны збіраюцца прадаць дзесяткі чэкаў, а пасля скончыць гэтую авантуру, бо мае надысці канец нашаму шчасцю. Апошнім разам Якуб сказаў мне, што ён чакае перасылкі яму з Амерыкі і Англіі некалькі дзесяткаў чэкаў на дробныя сумы. Потым ён пераробіць іх, скампануе дакументы і лісты, а пасля продажу ўсіх мы распусцім нашу кампанію. Калі так станецца, то я сапраўды буду валодаць мільёнамі. Но заўтра, пасля продажу 4-го чэку, я пайшоў у бібліятэку. Я хацеў там схаваць частку грошай. Калі ўвайшоў у сярэдзіну, з здзіўленнем убачыў на стале лісток. Карэспандэнцыя з Аленаю адбывалася звычайна ў суботу. Сёння ж была пятніца. Нешта сталася. Я хуценька ўзяў лісток і прачытаў. Татуля вярнуўся ў аўторак зранку. Ён паўсюль вас шукаў. Дзе вы цёгаецеся, як бадзяжны кот? Захоплены новай авантурай і вірам забаў, я зусім забыўся пра Равенскага. А ён вярнуўся і шукаў мяне. З якою мэтаю? Ці пашчасціла яму знайсці добрых пакупнікоў на нашы здымкі? Можа, ён хоча вырабіць наступную серыю? Я адразу вырашыў, што болей пазаваць не буду. Навошта на мае фотаздымкі будуць глядзець нейкія эратаманы? Пачаў меркаваць, дзе схаваць грошы. Я прынёс іх у валізцы, складзеныя ў пачкі па 50 і па 100 000. Я нідзе не мог знайсці добрай схованкі. Нарэшце адчыніў адну з шафаў, у якой на ніжніх паліцах ляжалі стосы газет і часопісаў. Было відаць, што іх ніхто не чапаў шмат гадоў.
Я асцярожна павымаў тоўстыя стосы і зрабіў вольнае месца ззаду на ніжняй паліцы, усунуў туды тоўсты скрутак грошай, у якім было 800 000 марак, пасля спераду наклаў часопісы і газеты, каб выглядала так, быццам бы іх здаўна адсюль не вымалі. Зачыніў шафу, вымыў рукі і выйшаў з пакою. Я падаўся да Равенскага, як заўсёды звілістым паўцёмным калідорчыкам. Пазваніў у яго кватэру, стары адчыніў мне дзверы. «Ну, нарэшце!» – выгукнуў ён. «Дзе вы падзеліся? Я шукаў вас паўсюль. Штодня грукаўся некалькі разоў у вашай дзверы. Збіраўся нават спытаць гаспадыню, ці вы не з'ехалі. Я выпадкова сустрэў сябра з Менску. Часамі начую ў яго і не вяртаюся да хаты. Калі ласка, уваходзьце». Я адчуваў сябе крыху няёмка. Я не хацеў казаць пра тое, што я даведаўся пра прыезд з пісулькі Алены. Я памятаў, што дзяўчына не хацела, каб бацька ведаў пра яе вандроўкі ў бібліятэку. Равенскі правёў мяне ў маленькую залю, у якой каля акна стаяў вялікі пісьмовы стол. Відаць, ён ці яго дачка працавалі за ім. Мне нават падалося, што на стале ляжаць кніжкі, узятыя з бібліятэкі Жубжынскай. Яны былі ў масіўных вокладках цёмнага колеру. «Вы паабедалі?» – спытаў мяне Равенскі. «Так. Але вып'еце кавы? Калі вы будете рабіць сабе, я якраз хачу выпіць. Зараз за пару. А тут ёсць альбом японскіх фотаздымкаў. Прагледзьце іх». Ён выйшаў з залі, я разгарнуў альбом і пачаў праглядаць вялікія прыгожыя фотаздымкі, пераважна краявідаў гор і марскіх узбярэжжаў. Я раптоўна адчуў, што ў пакоі нехта ёсць. Гледзеўся і заўважыў у дзвярах, што вялі да іншага пакою Алену. Яна прыклала палец да вуснаў на знак маўчання. Я ўзняўся з фатэля, дзяўчына наблізілася да мяне і, амаль кранаючыся вуснамі майго вуха, так, што адчуваў цяпло яе подыху, пачала шаптаць. «Не кажыце бацьку, што мяне ведаеце, і пра лісток. Мы не знаёмыя наогул». Зусім несвядома, аўтаматычна я абняў яе праз плечы левай рукою. Стоячы з мгнення, я адчуў удар кулака ў грудзі, і Алена адскочыла назад. Зірнула на мяне прыжмуранымі вачыма, выглядала так, быццам бы хацела кінуцца на мяне і укусіць. Я ж пазіраў на яе са здзіўленнем, але, магчыма, яна зразумела, што мой жэст быў выпадковы, бо твар яе змяніўся з дзікага на сур'ёзны. Яна пашыбавала да дзвярэй. Там павярнулася да мяне і пагразіла кулаком. Тады я паказаў ёй кулак. Яна адказала высалупваннем языка і крыўляннем твару. Потым знікла за дзвярыма. Я вылаяўся. Сеў у фатэль і пачаў праглядаць фотаздымкі. Праз пэўны час заўважыў, што не адрозніваю фотаздымкі. Думкі мае былі ў іншым месцы. Вярнуўся Равенскім, прынёс распачатую пляшку каньяку і 2 кілішкі. Паставіў усё на малым століку пасярод пакою. «Выдатна выглядаеце», – сказаў ён мне. «Харчуюся добра, мне цяпер болей шчасціць. І адзеецеся прыгожа, а дзе гарнітур, які я вам даў?» Аддаў яго аднаму бедаку, які апынуўся ў трагічнай сітуацыі. Чакаў, што Равенскі пачне размову пра нашы здымкі, але ён, відавочна, адклаў яе на пасля. Я зрабіў выснову, што яна для яго важная. «Ці маеце сёння шмат вольнага часу?» – спытаў мяне. «Зараз нікуды не спяшаюся. Заўсёды з прыемнасцю паразмаўляю з вамі». Дзверы, што вялі да залі, адчыніліся, і ўвайшла Алена. Яна несла на нікелевым падносе кававарку і 2 філіжанкі. «Мая дачка», – сказаў Равенскі. Я ўзняўся, дзяўчына паставіла паднос на століку. «А гэта, Алёнка, наш Міхал, мой добры знаёмы, пра якога я ўжо гаварыў». Дзяўчына падала мне далонь і пазірала спакойна, быццам бы сапраўды першы раз мяне ўбачыла. Я назваўся і дадаў: «Мне вельмі прыемна». «Мне таксама», – адказала яна амаль іранічна. «Калі ласка, сядайце», – мовіў Равенскі мне. Потым звярнуўся да дачкі. «Можа, і ты, даражэнькая, вып'еш кавы? Ведаеш, што кавы не люблю. Пасля вып'ю гарбаты. Будзеш дзівіцца, Алёнка, бо пан Міхал, калі быў у мяне першы раз, адразу звярнуў сваю ўвагу на твой партрэт». «Гэта вялікі для мяне гонар», – сказала яна з наўмысным сарказмам. «Кажу сур'ёзна.
Ён сказаў, што ты прыгожая. Надзвычай прыгожая. Дзяўчына азірнула на мяне прымружанымі вачыма, потым яна сказала: а татуля, вядома, запратэставаў, бо яго дачка салодкая, як мёд, і гарачая, як гэтая кава ў кававарцы. Так, татуля? Так, даражэнькая. Тата, не піце каньяку, хіба што крышачку. Госць зразумела, як хоча. А вас я прашу прабачэння, маю справы. Дзякуй за каву. Калі нешта спатрэбіцца, пакліч. Алена выйшла з залі. Моя пацеха летом была на вёсцы, мовіў Равенскі. Кожны тыдзень прыязджала на суботу і нядзелю, а цяпер стала жыве са мною. Вам весялей? На самой справе больш зручна, бо яна вядзе гаспадарку. У мяне ёсць служанка, якая прыходзіць, але за ўсім трэба сачыць. А як вы даеце сабе рады? Цалкам добра, выдатна. Я вас часта прыгадываў і думаў, што вы тут робіце. Мо знайшлі працу? Нерэгулярную, але добра аплачваную. Калі ласка, яшчэ каньяку? Я п'ю мала, я зашмат выпіў у маладосці. А як у вас склалася з нашымі здымкамі? Равенскі спахмурнеў. Не так, як сабе ўяўляў. Памятаеце, я меркаваў, што буду вырабляць копіі здымкаў і прадаваць іх гуртам. Тым часам натыкнуўся на супольны супраціў. Вось жа, усе нашы серыі прызналі за цудоўныя, але пагаджаліся толькі на выкуп іх для вытворчасці, каб не ствараць канкурэнцыю для свайго тавару, бо нашы здымкі будуць ахвотна купляць, а іншыя пойдуць горш. Таму, зразумела, яны б на тым страцілі. І што вы вырашылі? Прадаў ім усе серыі, выслаў негатывы. Але вы самі маглі б вырабляць іх і прадаваць хаця б у Вільні. Но, даражэнькі, я марыў пра вялікі рынак. Акрамя таго, іх нельга абдурваць. У гэтай справе саліднасць абавязковая. Я таксама ад іх залежны, бо карыстаюся з крэдыту. Але я выбіў лепшыя варункі на куплю іншых здымкаў. Ці можна спытаць, не з цікаўнасці, але для арыентацыі, за колькі вы прадалі гэтую серыю? Калі шчыра, я прадаў яе за 600 000 марак, але сам я выдаткаваў на яе каля 150 000. Гэтая праца заняла ў мяне амаль 2 месяцы. Фактычна, гэта чысты мой заробак у тавары, які я прывёз. Я зарабіў, але заробак той проці таго, на што я разлічваў, мізарны. Я збіраўся выехаць у Варшаву, але цяпер і гэта для мяне будзе цяжка. Жытло там шалёна дарагое, усё дарагое. Я добра ведаю, добры гарнітур каштуе 50 000 марак. У тым і справа. А ўтрыманне жытла, сябе, дачкі, таму грошы гэтыя мяне не цешаць. Але я сказаў маім аптавікам пра задуму яшчэ 4 серыяў. Паказаў ім некалькі пробных здымкаў, яны вельмі зацікавіліся і пагадзіліся выплаціць мне 600 000 адразу пасля вырабу 3 наступных серыяў. Я дам вам дадаткова яшчэ 10 000 за ранейшую работу, бо пані сабе не ўжо даў. А за наступныя серыі буду плаціць па 15 000. Цяпер работа пойдзе лепш, бо вы ведаеце яе дасканала. Равенскі змоўк і уважліва зірнуў на мяне. Напэўна, ён адчуў, што ў маім стаўленні да гэтай працы адбылася змена. І я ж сказаў: на жаль, я не змагу працаваць для наступных серый. Чаму? Таму што гэта мне зусім не патрэбна. Скажу вам шчыра, што я цяпер ахвотна выкупіў бы гэтыя здымкі і негатывы. Ажно так? Калі б мог іх вярнуць, дык даў бы вам 600 000. Равенскі пазіраў на мяне з здзіўленнем, але ён зразумеў, што я гавару сур'ёзна. Я ж пасля кароткай паўзы дадаў: гэта не маральныя перажыванні, хаця мы пра гэта гутарылі. Але мне ў дакуку быць мадэллю для забаваў нейкай там, дрэні. Бо купляюць гэта людзі, якім жывецца добра, людзі перанасычаныя. Вы гэта, безумоўна, разумееце і зможаце адчуць маё стаўленне да гэтай працы, калі ў ёй для мяне няма патрэбы. Я вас разумею і не буду пераконваць. Пані Сабіна таксама не хоча пазаваць, і, відаць, калі б магла, таксама забрала б гэтыя здымкі. І яна адмовіла! — выкрыкнуў я са здзіўленнем і амаль з радасцю. Так, яна выходзіць замуж. На наступным тыдні пакіне працу ў гатэлі. Усё ж выйдзе замуж. Яна казала мне: але як жа вы хацелі без яе вырабляць далей здымкі?
Даражэнькі, з мадэлькамі мне лягчэй, я ўжо з адной гутарыў. Не такая, якую хачу, але падыдзе, але мужчыну мадэль знайсці вельмі цяжка. Але ж мадэлька аснова здымкаў, бо мужчыны, якія пераважна і купляюць гэтыя фотаздымкі, цікавяць кабеты. Мужчына на іх як бы дадатак да дэкарацыі. Пагаджуся. Але мадэль мужчына мусіць адчуваць сітуацыю ў часе здымкаў. Гэта нялёгка. Акрамя таго, цяжка знайсці мужчыну-мадэль надзейнага, далікатнага, тактоўнага. Я раней меў з гэтым дужы клопат. А мадэлек шмат. З серады, калі адмовіла Сабіна, я знайшоў ажно 3 дзяўчыны, якія пагадзіліся пазаваць. Я сядзеў у Равенскага больш за 2 гадзіны. Мы размаўлялі вельмі прыязна, а ён зусім не ўгаворваў, каб я пазаваў. Мне было прыкра, што я расчараваў яго, але я меркаваў, што цяпер няма ані сэнсу, ані патрэбы пазаваць да такіх здымкаў. Пасля развітання я сказаў: «Пане Равенскі, вы мне дапамаглі ў вельмі цяжкай сітуацыі. Я цаню гэта і буду заўсёды памятаць. Калі ж вам цяпер ці ў будучыні будзе патрэбная дапамога, напрыклад, вялікая пазыка, калі ласка, звяртайцеся да мяне. Шчыра дзякую, а я хачу вам параіць захоўваць асцярожнасць». Асцярожнасць? Так. Вы яшчэ мала дасведчаны, можаце зрабіць памылку. Варта памятаць, што няма для чалавека большай каштоўнасці, чым свабода. Дзеля чаго вы мяне папярэджваеце? На всякі выпадак. Ды так сабе, як прыхільны да вас чалавек. Ага, я хачу даць вам яшчэ 10 000. Я не возьму. Я лічу, што вы плацілі мне вельмі добра, і не трэба болей. Не буду настойваць. Заходзьце часам да мяне. Дзякую, пастараюся калі-небудзь. Я выйшаў з кватэры Равенскага, Алены не пабачыў, яна не выйшла са мною развітацца. Але я быў увесь час пад уражаннем яе блізкай прысутнасці ў зале. Мне падавалася цяпер, што яна да мяне найбольш цікавая асоба ў свеце, але таксама страшэнны раздражняльнік. Аднак я прагнуў убачыць яе зноў, пагутарыць з ёю. Я вярнуўся ў бібліятэку і спраўдзіў яшчэ раз, ці добра схаваў грошы. Потым пайшоў у горад. У суботу я купіў вялікую прыгожа ўбраную ляльку, у яе былі залацістыя валасы, яна міргала вачыма і гаварыла «мама». Цацка была шыкоўная і дарагая. Не ведаю, чаму мне прыйшло да галавы купіць для Алены такі падарунак. Я не быў упэўнены, што яна яго прыме. Відаць, гэта была мая ўпартасць, жаданне прынізіць яе сур'ёзнасць. Але ў чыіх вачах? У яе ці маіх? Увечары я занёс ляльку ў пакой і выняў яе з каробкі. Пасадзіў у прыгожай позе на стале. На калене лялькі я паклаў паперку, на якой напісаў: «Прыгожай Алене ад Міхала. Ляльку завуць Клеапатра». Пасля я зачыніў пакой і пайшоў на шпацыр. Больш за 2 гадзіны я хадзіў вуліцамі, разважаў над тым, якія ўражанні выклічаў Алены лялька, і ці забярэ яна яе. Калі мінула 10-я гадзіна, я пайшоў дадому. З вуліцы зірнуў уверх. Вокны ў маім пакоі былі цёмныя. Значыцца, ўжо была і пайшла. Я памчаўся сходамі ўверх, адчыніў дзверы ў бібліятэку і запаліў святло. Лялька сядзела на стале ў такой самай позе, як я яе пакінуў. Я адчуў расчараванне. Падышоў да стала і ўзяў паперчыну. Не было на ёй дапіскі. У гэты момант пачуў спакойны, рашучы голас Алены: «Рукі ўверх». Я павярнуў галаву ўправа і ўбачыў каля каміну Алену. У ёй былі насупленыя бровы, у правай руцэ яна правільна, па-мужчынску, трымала нацэлены на мяне пісталет парабелюм. «Рукі ўверх», — паўтарыла яна больш сурова. Я ўзняў уверх далоні, згінаючы рукі ў локцях. «І што далей?» — спытаў я без страху, але з вялікім зацікаўленнем. Я трактаваў гэтую сітуацыю як выбрык альбо гульню, у якой трэба браць удзел. «Сядайце на крэсла за сталом». «Ахвотна. Дзякую за ласкавае запрашэнне». Я сеў на крэсла, а рукі былі надалей узнятыя ўверх. Я з цікаўнасцю глядзеў на дзяўчыну. Яна, наставіўшы на мяне пісталет, падышла да стала, узялася левой рукою за спінку крэсла, адсунула яго і села насупраць мяне на адлегласці 5 крокаў. «Апусціце рукі». «Ці можна закурыць цыгарету?» «Вы ўсхваляваліся?» Я прыемна ўсхваляваўся, і якраз пры такім настроі прыемна пакурыць. Калі я ўсунуў руку ў кішэню,
па коробку цыгарэт і запалкі, то заўважыў, што вочы Алены уважліва сочаць за мною. Няўжо сапраўды яна стрэліла б, калі б я кінуўся на яе альбо выцягнуў зброю з кішэні. Я закурыў цыгарэту. Можаце мне патлумачыць, што сталася? Калі справа ў грошах, то я ахвотна дапамагу. Справа ў тым, што заўтра з самага ранку, не пазней за 10, а найлепш а 9 вы з'явіцеся ў майго бацькі, перапросіце яго і скажаце, што возьмеце ўдзел ва ўсіх здымках. Вы ведаеце пра гэта? Пра нашу працу? Я даўно ведаю. А размову нашу вы ўчора падслухалі. Безумоўна, я заўсёды так раблю. Выдатна, карысна. А калі я не пайду? Вы пашкадуеце. Вы мяне застрэліце? А потым надасце выгляд самагубства. А пані Жубжынская будзе пераканана, што мяне застрэлілі духі. Хто ведае, мо вам удасца? Удасца. Пэўны час я маўчаў і ўзіраўся ў спакойны твар Алены, ці яна ведае пра чэкі. Яна магла падслухаць мае размовы з Сабадам, калі ён мяне шырока знаёміў з гэтай справай. Мне здаецца, што не было патрэбы так магутна ўзброівацца, каб паразмаўляць са мною. Я пераканалася, што вы нягоднік. З гэткім тыпам не хацела б застацца бяззброенаю сам-насам. А другая рэч, пераканаць, што тое, пра што кажу, сур'ёзна. Але адкуль выснова, што я нягоднік? Вы прыходзіце ў мой пакой, я вам дапамагаю ў гэтым, захоўваю таямніцы. Першым разам вы ударылі мяне вельмі балюча, але тады гэта адбылося замятне, а учора ізноў наўмысна. Але ж я абняў вас выпадкова, і нарэшце, я нягоднік? Чаму? Я патлумачу народнаму герою. Мой бацька ўсім сэрцам вамі захапіўся. Ужо не як пазырам для здымкаў, але як чалавекам. Бедны Міхал. Галадаваў, спаў на гарышчах, у сутарэннях, не можа знайсці працу. І ўвесь час Міхал і Міхал. Алёнка, можа, маеш якую старую коўдру для Міхала? Трэба яму даць маю другую падушку. Абыдуся адною. Пашукай для яго якую прасціну і пару ручнікоў. Словам, Міхал стаўся быццам бацькавым прыемным сынам. А бацька ж ведае людзей. Тым часам Міхал, калі ў бацькі з'явілася ў ім патрэба, забыўся пра ўсё і паказаў рогі. Раптоўна стаўся маральным. Не выпадае яму, а маральнасць залежыць, як і ва ўсіх крывадушнікаў, ад таго, ці ёсць грошы, ці не. Калі няма, дык можна рабіць любое свінства, і гэтага будзе апраўданне. А калі ёсць, дык адразу ж нацягваецца белая тога. Ну і як, пакрыўджаны народны герой? Называць такога тыпа? Я сказаў учора твайму бацьку, што магу пазычыць любую суму грошай. Калі яму будзе патрэбна мая дапамога, я ахвотна дапамагу. Але чаму вы спынілі запланаваную разам вамі работу? Матэрыяльнай дапамогі ад вас бацька не прыме, але на вашу работу ён меў свае спадзяванні. А пасля размовы з вамі ён ужо да ўсяго згубіў ахвоту. Мабыць, яго найбольш засмуціла расчараванне з вашага боку. Вы ўсё пра гэта ведаеце? Усё, народны герой. Бацька мяркуе, што ён вельмі хітры, але яго дачка мае вочы для назірання, вушы для слухання, а розум для разважання, а рукі для біцця і язык, каб гаварыць брыдоту. Калі трэба, народны герой, ці не маглі б вы супакоіцца з гэтым народным героем? Неахвотна, але магу. Дык вось, і заўтра прыйду да вашага бацькі. Вы паступіце прыстойна да яго. Мне гэта якраз і было патрэбна. Але пры адной умове. Калі ласка, калі вы мяне пацалуеце? Што? Вядома ж не. Тады я не з'яўлюся, вы пашкадуеце. Добра, буду шкадаваць. Другая рэч. У вашым пісталеце няма кулі ў дуле. Акно для выкідання гільзаў закрытае, таму я мог у любы момант забраць пісталет і так адлупцаваць, як вы гэтага заслугоўваеце. Я забраў бы яго ў вас нават тады, калі б куля была б у дуле. Страляйце. Я ўзняўся з крэсла і пайшоў да Алены. Яна схапілася з месца і пачала адыходзіць ад мяне. Я затрымаўся і сказаў: вы ведаеце маю умову? Падумайце. Не. У гэткім разе я не паслухаюся вашага загаду. Пераканаліся. Хадзем, Клеапатра. Гэты пан вельмі няветлівы. Яна падышла да стала і ўзяла ляльку пад паху. Потым выняла з кішэні карамельку і паклала яе там, дзе раней сидзела лялька. Нарэшце нахілілася і алоўкам, што ляжаў побач, напісала нешта на маім лістку.
Пасля яна пайшла ў напрамку каміну. Я выперадзіў яе і адсунуў шафу ад сцяны. Калі вы захочаце навучыцца карыстацца гэтым пісталетам, скажыце мне. Я навучылася раней за вас, калі была дзіцём. Дабранач, народны герой. Дабранач, прыгожая Алена. Калі ласка, не крыўдзі Клеапатру. Пасля я падышоў да стала і ўзяў лісток. Прачытаў. Міхал свіння. Узяў карамельку, зачыніў бібліятэку і пайшоў у горад. Назаўтра о 9 раніцы пазваніў у кватэру Равенскага. Ён сам адчыніў мне дзверы і быў відавочна здзіўлены. Дзень добры, павітаў я яго. Дзень добры, што здарылася? Нічога, я прыйшоў сказаць, што буду пазаваць для апошняй серыі. Заходзьце, хадземце ў залю. У малым пакоі за пісьмовым сталом з правага боку ў крэсле Клеапатра сядзела і трымала кардонку, на якой было старанна напісана друкаванымі літарамі. Вітаем! Равенскі паказаў далонню на ляльку, расчулена пасміхнуўся і сказаў: гэта моя дачка зрабіла неспадзяванку. Купіла сабе ўчора ляльку. Напэўна, адчувае сябе са мною самотна. Але ж яна вучыцца. У яе багата сябровак. Так. Але яна ні з кім у школе не сябруе. А дома заўсёды чытае. Апрача літаратуры яе захапленнем псіхалогія. Яна спадкавала гэта ад маці, якая была лекарам-неўролагам. Яна вельмі падобная да яе. Але прысядзьце. Я ўсеўся за столікам і сказаў: пане Равенскі, вельмі вас перапрашаю, што ўчора я адмовіўся пазаваць. Пасля мне прыйшло да галавы, што я мог нарабіць вам клопату. У мяне сапраўды ёсць цяжкасці, бо я не магу падабраць пазэра для здымак. Магчыма, нават наогул не ўдасца зрабіць далейшыя серыі. Таму будзем працаваць надалей. Але я папрашу як хутчэй арганізаваць работу. Цяпер я магу працаваць штодня. Баюся, аднак, што неўзабаве гэта будзе для мяне цяжэй. Пачнём сёння. Якраз сёння я пазнаёмлю вас з мадэлькаю і патлумачу вам першую серыю. Магчыма, нават зробім некалькі здымкаў. Гэта будзе проба. А хто мадэлька? Прафесійная мадэлька-натуршчыца. Яе завуць Катажына, але вядома як Кася Гіпсова. У яе добрая фігура. Ну, ясна. Не такая добрая, як у Сабіны, але падыдзе. І дамовіліся спаткацца о 7 вечара і развітаўся з Равенскім. Паняў, што старым вельмі задаволены і ўзрушаны. А я адчуваў, што прайграў спробу сіл з Аленаю. Мяне цешыла тое, што яна выставіла ў салоне ляльку з надпісам «Вітаем». Я добра разумеў, што яна падрыхтавала гэта не для бацькі. Але і такая акалічнасць сведчыла, што яна была ўпэўненая, што я паяўлюся ў яе бацькі. Падрыхтаванае да здымкаў месца ў майстэрні Равенскага залівала святло. Ды цяпер я стаяў у святле рэфлектараў і чакаў мадэльку. Калі нарэшце яна выйшла з-за шырмы, я сказаў ёй, як некалі Сабіна мне: «Хадземце». Мадэлька была відавочна незадаволеная і паволі падышла да мяне. «Можа, паспрабуем першую позу?» – прапанаваў я ёй. «А навошта? Я добра яе ведаю. Пан Равенскі нам растлумачыў». Кася Гіпсова з кіслаю мінаю пазірала на апарат, які Равенскі падрыхтаваў да здымкаў. Яна абедзвюма рукамі расцірала скуру па целе. «Але ж тут і холад!» – уздыхнула яна. «Мне цёпла», – сказаў я не наперакор, але таму, што ў майстэрні сапраўды было горача, бо Равенскі напаліў вялікай печы, абкладзенай кафляй. «Зараз я ўключу яшчэ электрапечку», – сказаў дзядок. Мы распачалі работу. Позы былі цяжкія, але я іх дакладна разумеў, бо адчуваў сэнс і логіку ўсёй серыі. Затое Кася наогул у гэтым не цяміла. Акрамя таго, яна капрызіла. Я пачаў яе папраўляць. Некалькі разоў умешваўся Равенскі. Аднак добра не выходзіла. Тады я паспрабаваў зычліва і спакойна патлумачыць сэнс першай позы. Але Кася нечакана раззлавалася. «Будзеце мяне вучыць? Я працавала ў прафесараў, у мастакоў ды скульптараў і дасканала ведаю гэтую працу. Хіба што тую, бо гэтае вы не ведаеце і не хочаце разумець. Прашу не спрачацца», – сказаў Равенскі. «Зараз мы гэта ўзгоднім». Ён пачаў спакойна і цярпліва ставіць нашу першую позу. Сітуацыя была надзвычай далікатная. Мадэлька пазірала на мяне, як злы кот. Яна была напружаная і ўпартая. Я намагаўся дадаць жыцця ў гэтыя сцэны, але бачыў, што вынік марны, бо шмат у чым залежаў ад высілкаў мадэлькі.
Равенскі сфатаграфаваў нас 2 разы ў гэтай позе, потым па 2 разы ў 2 наступных і перапыніў сеанс. Ён быў да нас надзвычай ветлівы, але я бачыў, што ён незадаволены. Суцяшала мяне тое, што няўдача была не з маёй віны. Калі мы апрануліся, Равенскі даў нам па 5000 марак, я ўзяў грошы, хаця яны былі мне непатрэбныя, але я ведаў, што адмова была прыкрасцю для старога. «Можаце мне памагчы прыбраць майстэрню?» – звярнуўся ён да мяне. Я зразумеў, што хоча са мною паразмаўляць сам-насам. Сапраўды, пасля сыходу мадэлькі стары сказаў мне: «Як вам падабаецца Кася?» «Лічу, што яна ніякая, папросту манекен». Сапраўды, усе здымкі будуць марныя, і я пакажу іх заўтра. Што вы будзеце рабіць далей? Буду шукаць іншую мадэльку. З 2 я ўжо размаўляў. Кася расчаравала. Мае прыгожы твар, добрую фігуру, але будзеце мяне вучыць, перадражніў я Касю. Я працавала ў прафесараў, у мастакоў. Для мастака альбо скульптара, магчыма, яна добрая мадэлька. Даць ёй позу, паставіць і ўсё. Раптам я прыгадаў Еўку, якую бачыў у Грачанкі. Мне падалося, што з яе спрытам і тэмпераментам будзе дасканала граць кожную сцэну. Акрамя таго, і я працаваў бы больш ахвотна з дзяўчынай, якая была для мяне сімпатычнаю. «У мяне ёсць для вас дасканалая мадэлька», – сказаў я. «Упэўнены, што будзе добра пазаваць». «Хто яна?» «Адна з дзяўчат Грачанкі». «Якой Грачанкі?» Я падлумачыў дакладна, пра каго гаворка, і дзе знаходзіцца сталоўка Грачанкі. «Я добра яе ведаю», – выгукнуў Равенскі. «І наш, дарэчы, мая найлепшая кліентка. Бярэ некалькі дзесяткаў здымкаў і адразу плаціць. Якраз у яе ёсць адна з дзяўчат, што падыходзіць. Ева. З добрай фігурай, смелая, вясёлая, спрытная. Як яна выглядае? Рыжая, ёй, відаць, якіх 20 год. Ці пагодзіцца яна пазаваць для гэткіх здымкаў? Напэўна. Добра, яшчэ сёння схаджу да яе шэфіні і паспрабую пабачыцца з Еваю. Але не кажыце Грачанке, што я вам параіў взяць Еўку мадэлькаю для працы са мною. Добра». Назаўтра ўвечары Еўка прыйшла да Равенскага. Мы чакалі яе ў майстэрні. Калі дзяўчына ўбачыла мяне, распрасцёрла шырока рукі, быццам бы моцна здзівілася. «Каго я бачу? Колькаў сябра?» «Ну так, будзем працаваць разам». «Можа, вып'еце кавы і каньяку?» – спытаў Равенскі. «Калі шмат, дык з ахвотай. А хто плоціць?» «Гэта выдаткі вытворчасці». Равенскі ім пачаў тлумачыць Еве позы першай серыі. Час ад часу я ўстаўляў свае каментары. Ева уважліва слухала, часам пыталася, часта цягнулася па кілішак, і было відаць, што дасканала разумее, пра што ідзе гаворка ў кожным здымку. Калі мы раздзеліся, Ева галяком пачала абыходзіць майстэрню. Яе ўсё цікавіла. Ёй карцела зазірнуць нават у сярэдзіну фотоапарату. А калі мы распачалі працу, пазавала свабодна, весела, лёгка, разумеючы мае і Равенскага заўвагі. Зрэшты, стары рэдка нас папраўляў, бо я дасканала ведаў кожную сітуацыю і кіраваў Еўкаю. Заўважыў, што Равенскі надзвычай задаволены мадэлькаю. Мне было прыемна, што я яму прыдаўся, а Ева ставілася да сваёй працы як да гульні. Ад часу да часу смешыла мяне сваімі заўвагамі. «Каб моя мамка гэта пабачыла. А вы мяне не згвалціце?» Калі я адказаў «не», яна з уздыхам сказала: «Шкада». На працягу тыдня ўсе 3 серыі былі гатовыя. 2 дні мы працавалі ранкам і ўвечары. Грачанка на просьбу Равенскага не выклікала ў гэты час Еўку ў сталоўку. Дзяўчына таму цэлыя дні была вольная. Калі я папрасіў яе, каб яна прыйшла да мяне на ноч, яна пагадзілася на гэта толькі па заканчэнні ўсіх здымкаў. Але прасіла захаваць таямніцу пра гэта для Равенскага і Грачанкі. Зразумела, неахвотна ёй гэта паабяцаў. Грошы ад мяне яна не ўзяла, хаця я ёй іх прапаноўваў. Паставілася да гэтага як да свайго раману. Тады купіў для яе ў прэзент 6 пар добрых панчох. А ў бліжэйшую суботу ўвечары я знайшоў у бібліятэцы запіску Алены на маім лістку. «Дзякую, вітанне ад мяне і Клеапатры».